На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было на пачатку ў Бога. Усё праз яго сталася, і без яго не сталася нічога з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Быў чалавек, пасланы Богам, якому імя было Ян. Ён прыйшоў на сведчанне, каб прадставіць сведчанне аб святле, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але прыйшоў, каб прадставіць сведчанне аб святле. Было праўдзівае святло, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць у гэты свет. Яно было ў свеце, і свет праз яго стаўся, і свет яго не пазнаў. Прыйшло яно да сваіх, і свае яго не прынялі. А тым, якія яго прынялі, дало моц стацца сынамі Божымі, тым, што вераць у імя яго, якія не з крыві, ані з жадання цела, ані з жадання мужа, але з Бога нарадзіліся. І Слова сталася целам і пасялілася паміж намі, і мы бачылі славу Яго, славу як адзінароднага ад Айца, поўнае ласкі і праўды. Ян дае сведчанне аб ім і ўсклікае, кажучы: «Гэта быў той, пра якога я сказаў, той, які пасля мяне мае прыйсці, перада мной стаўся, бо перш за мяне быў». І з паўнаты яго ўсе мы ўзялі, і ласку за ласку. Бо закон быў дадзены праз Майсея, а ласка і праўда сталіся праз Ісуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны Сын, які ва ўлонні Айца, ён з'явіў. І вось сведчанне Яна, калі юдэі з Ерузаліма паслалі да яго святароў і левітаў, каб у яго спыталіся: «Хто ты?» І прызнаўся і не запярэчыў, і прызнаўся: «Я не Христос». Дык пыталіся ў яго: «Дык што, ты мо Ілля?» І кажа: «Не». Дык ты прарок? І адказвае: «Не». Дык сказалі яны яму: «Хто ж ты, каб мы маглі даць адказ тым, што нас паслалі? Што ты кажаш сам пра сябе?» Ён гаворыць: «Я голас таго, хто кліча ў пустыні, рыхтуйце дарогу Госпаду, як сказаў прарок Ісая». А пасланцы былі з фарысеяў і спыталіся ў яго: «Чаму тады хрысціш, калі ты не Христос, не Ілля, а не прарок?» Адказаў ім Ян, кажучы: «Я хрышчу вадою, але пасярод вас паўстаў той, каго вы не ведаеце, які пасля мяне прыйдзе, але наперадзе мяне быў, якому я не варты развязаць рамень сандаляў яго». Гэта адбылося ў Бытаніі за Ярданам, дзе Ян хрысціў. Назаўтра ўбачыў Ян Ісуса, што ішоў да яго, і гаворыць: «Вось Ягня Божае, той, хто бярэ на сябе грахі свету. Гэта той, пра якога я сказаў: пасля мяне прыходзіць чалавек, які стаўся перада мной, бо раней за мяне быў. І я не ведаў яго, але дзеля таго прыйшоў я, хрысцячы вадой, каб мог ён аб'явіцца Ізраэлю». І прадставіў Ян сведчанне, кажучы: «Бачыў я Духа, што сыходзіў з неба, як голуб, і застаўся на ім. І я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: на каго ўбачыш, што Дух сыходзіць і застаецца на ім, гэта той, хто хрысціць Духам Святым». І гэта я сам бачыў і сведчу, што ён Сын Божы. На другі дзень зноў стаяў Ян і два вучні яго. І зірнуўшы на Ісуса, які праходзіў міма, Ян кажа: «Вось Ягня Божая». Дык пачулі два вучні, як ён гэта казаў, і пайшлі за Ісусам. Ісус, павярнуўшыся і ўбачыўшы, што яны ідуць за ім, кажа ім: «Што шукаеце?» Яны сказалі яму: «Раббі, што ў перакладзе значыць настаўнік, дзе жывеш?» Кажа ім: «Ідзіце і ўбачыце». Дык пайшлі і ўбачылі, дзе жыў, і засталіся той дзень з ім, а было блізу гадзіны 10. А адным з двух, што пачулі ад Яна і пайшлі за ім, быў Андрэй, брат Сімона Пётры. Ён знаходзіць перш брата свайго Сімона і кажа яму: «Мы знайшлі Месію, што значыць Хрыста». І прывёў яго да Ісуса. А Ісус, глянуўшы на яго, сказаў: «Ты, Сімон, сын Ёны, будзеш называцца Кефас, што значыць Пётра». Назаўтра Ісус маніўся ісці ў Галілею, ды напаткаў Піліпа, і кажа яму Ісус: «Ідзі за мною». А Піліп быў з Бэтсайды, горада Андрэя і Пётры. Піліп напаткаў Натанаэля і кажа яму: «Мы знайшлі таго, аб кім пісаў Майсей у законе і прарокі, Ісуса, сына Язэпа з Назарэта». І сказаў яму Натанаэль: «Ці можа быць, што добрага з Назарэта?» Кажа яму Піліп: «Ідзі і паглядзі». Убачыў Ісус, што Натанаэль ідзе да яго, і кажа пра яго: «Вось праўдзівы ізраэлец, у якім няма крывадушнасці». Натанаэль спытаўся ў Ісуса: «А скуль жа мяне ведаеш?» Адказваючы, сказаў яму Ісус: «Я бачыў цябе перш, чым Піліп паклікаў цябе, калі ты быў пад фігавым дрэвам». Адказаў яму Натанаэль: «Раббі, ты Сын Божы, ты цар Ізраэля». Адказаў яму Ісус і сказаў: «Таму, што я табе сказаў, я цябе бачыў пад фігавым дрэвам, паверыў ты? Болей за гэта ўбачыш». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба адкрытае і анёлаў Божых, што ўзыходзяць і сыходзяць да Сына Чалавечага».